3D-мадэліравання і малітвы, як аказваецца, гэта магчыма і дужа лёгка. Манахі-кармеліты з Ваёмінга ў Амерыцы вырашылі пабудаваць свой кляштар у далечыні ад цывілізацыі ў традыцыйным гатычным стылі, але дзеля гэтага ім прыйшлося засвоіць сучасныя тэхналогіі. Калі манахі звярнуліся да будаўнічай фірмы, ім далі чэк у 80 мільёнаў даляраў, ну і яны вырашылі, што лепей яны самі навучацца і будуць рабіць 3D-мадэлі, каб пасля спецыяльнае абсталяванне, якое яны самі купілі, абрабляла сапраўднае каменне, каб вырабляць ну, вось такія блокі ў сапраўдным гатычным такім стылі. Ну і такое сумяшчэнне атрымліваецца гатычнай архітэктуры і сучасных падыходаў. Гэта, дарэчы, іхнія фота з мясцовасці, дзе яны будуюць гэты кляштар. Ну, я іх разумею, у такой прыгажосці хочацца пабудаваць таксама нешта прыгожае. Будуюць яны гэта з 2013 года, плануюць закончыць у 2030 і самі займаюцца ўсімі часткамі працэса. Яны прывозяць гэтыя велізарныя каменныя блокі, самі размячаюць, як іх парэзаць, бо ім самім трэба гэта зрабіць. Пасля чаго такая машына, якую вы бачылі раней, яна ім гэта ўжо робіць на падставе 3D-мадэлі. Дужа сучасная крутая тэхналогія, дарэчы, яшчэ ну, не ўсе нават будаўнічыя фірмы яны умеюць вось так працаваць з абробкай камення. Ну, але магчыма гэтая тэхналогія яна яшчэ зменіць архітэктуру агулам, бо мы зможам адносна танна і хутка рабіць архітэктурныя такія ўпрыгожванні на будынках. Ну, і так я яшчэ раз падкрэслю, усімі часткамі гэтай будовы асабіста гэтыя манахі вось займаюцца. Візуал атрымліваецца дужа незвычайны, я бы сказаў.